25 гадоў таму адбылася падзея, якая магла паставіць кропку ў прэзідэнцтве Александра Лукашэнкі. Было агучанае ягонае інтэрв'ю нямецкаму выданню «Хандесблат», у якім кіраўнік краіны, дзе ў вайну загінуў кожны чацвёрты, усхваляў Адольфа Гитлера. История Германии – это слепок истории в какой-то степени Беларуси на определенных этапах. В свое время Германия была поднята из руин благодаря очень жесткой власти. И не все только было плохое связано в Германии с известным Адольфом Гитлером. Ведь немецкий порядок формировался веками. При Гитлере это формирование достигло наивысшей точки. Это то, что соответствует нашему пониманию президентской республики и роли в ней президента. Вы не поверыце, але спачатку гэтыя словы прагучалі па беларускім дзяржаўным радыё. Выглядае, што калі Лукашенко даваў інтэрв'ю нямецкаму журналісту, побач з імі быў хтось з супрацоўнікаў лукашэнкаўскай прэсавай службы, яны вялі аўдыязапісы, потым далі на радыё ўсё інтэрв'ю, у тым ліку і вось гэты кавалак. А вось нямецкае выданне словы пра Гітлера вырашыла не даваць, бо, як яны потым патлумачылі, яны не жадалі прадастаўляць трыбуну для падобнага кшталту выказванняў. Між іншым, у Нямецчыне за апалагетыку Адольфа Гітлера наступае крымінальная адказнасць. Як жа ўспрынялі гэтыя словы ўхвалення Гітлера Александрам Лукашэнкам у Беларусі? Першым зрэагаваў лідар Беларускага народнага фронта Зянон Пазняк. Вось цытата з ягонай заявы. «Вы, спадар Лукашенко, ухваляючы Гітлера, апаганіваеце памяць майго бацькі, які загінуў пад Катавіцамі ў барацьбе з гітлераўцамі, як і памяць майго дзядзькі, што прайшоў 41-го усю вайну ў танку КВ і згарэў у ім 9 лютага 45-го года пад Мэркіш-Фрыдлянд ва ўсходняй Прусіі. Калі б яны ўсталі, яны б вам паказалі Гітлера. У тысячах беларускіх сем'яў яшчэ жыве дух загінуўшых мужа, бацькі і святая памяць пра іх. Знайшоўся чалавек, які напляваў на гэтую памяць. Я звяртаюся да адукаваных людзей Беларусі, пісаў Пазняк, да тых, хто здольны нешта разумець, рабіць высновы з нацыянальнай і сусветнай гісторыі. Беларусь пад пагрозай усталявання дыктатуры, прычым дурной дыктатуры, якая маральна зганьбіць нас на цэлыя пакаленні, прынізіць нашу нацыянальную супольнасць, адкіне далёка назад у эканамічным, грамадскім і палітычным развіцці, пісаў Пазняк. Між іншым, калі актывісты Беларускага народнага фронта ў Менску выйшлі з пікетам і з плакатамі вось гэтай цытатай Александра Лукашэнкі, пратэстуючы супраць усхвалення Адольфа Гітлера, іх адразу схапіла міліцыя, таму што міліцыянеры падумалі, ясна, што гэта нейкая правакацыя, не мог Александр Лукашенко такога казаць. А вось Васіль Быкаў у тыя дні напісаў, што, цытую, «Кожны палітык цягнецца да сябе падобнага, так ці інакш кансалідуецца з ім. Лукашенко – тыповае стварэнне позняга бальшавізму. Цяпер, казаў Быкаў, ён інстынктыўна раўняецца на Гітлера, аб чым і паведаміў у хвіліну недаравальнай шчырасці нямецкаму журналісту. Беларускі народ, вядома, праглыне і гэта, як прывык глытаць шмат што іншае», пісаў Васіль Быкаў. Васіль Быкаў меў рацыю. Сапраўды, да гэтага моманту народ ужо праглынуў і збіццё дэпутатаў у зале парламента, і зневажанне бел-чырвона-белага сцяга, герба пагоні і беларускай мовы, і разгон страйку на менскім метрапалітэне, калі лідары рабочага руху былі арыштаваныя і асуджаныя, і шмат што іншае, што укладалася ў разуменне Лукашэнкам моцнай прэзідэнцкай рэспублікі, амаль па Гітлеру. Чаму ж так адбылося? Чаму ж праглынуў? Я думаю, што прычына ў тым, у чым была і прычына таго, што ў 30-х гадах нямецкі народ цярпеў Гітлера, бо існавала моцная вера.
На пачатку прэзідэнцтва Лукашэнкі сапраўды у яго вельмі шмат людзей верылі. Верылі, можа быць, не столькі ў яго, колькі ў той цуд, які ён абяцаў, і гатовы былі дараваць яму практычна ўсё. Але цуда не здарылася. Не здарылася цуда ў Гітлера, не здарылася цуда і ў Лукашэнкі. А калі цуда не здараецца, знікае і вера, і праходзіць ачмурэнне. Заўсёды.